Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, калейдаскоп культурных навін, вядомых імёнаў і памятных дат. На календары 17 сакавіка і мы пачынаем праграму з адметнай падзеі года культуры ў Беларусі. Праз тыдзень у Салігорску ўпершыню распачнецца адкрыты фестываль-форум тэатральнага мастацтва «Тэатр онлайн-2016». На працягу 3 дзён у горадзе будзе панаваць атмасфера свята. Акрамя прагляду конкурсных спектакляў, у праграме таксама майстар-класы, творчыя сустрэчы і дыскусіі. Апроч стандартных намінацый за рэжысуру, сцэнаграфію, акцёрскі ансамбль, мужчынскую і жаночую ролю, удзельнікі фестывалю атрымаюць узнагароды за пластычнае вырашэнне і інсцэніроўку. Таксама будзе абраны лепшы эксперыментальны спектакль і лепшыя спектаклі па п'есах класічных і сучасных беларускіх драматургаў. Інтэрнэт-галасаванне вызначыць уладальніка прыза глядацкіх сімпатый, а круглы стол журналістаў прысудзіць спецыяльны прыз маладых тэатральных крытыкаў. А зараз да тэатральных падзей сённяшняга дня. На сцэне дзяржаўнага тэатра лялек сёння можна ўбачыць прэм'еру мінулага года, спектакль для дарослых «Птушкі» паводле камедыі Арыстафана. Пастаноўка Аляксея Ляляўскага зусім не нагадвае антычную камедыю, хоць імёны персанажаў засталіся грэцкімі. Традыцыйных лялек у спектаклі таксама няшмат, але гэта кампенсуецца арыгінальнасцю касцюмаў, з'явамі грэцкіх багоў, увасобленых у бутафорскім мармуры, і выразнай гульнёй акцёраў. Адкрыта-хуліганскі спектакль, тым не менш, закранае значныя пытанні, якія не страцілі вастрыні з часоў антычнасці. Тэкст Арыстафана гучыць зразумела і ў 21 стагоддзі і прымушае не толькі смяяцца, але і думаць пра тое, што чалавечая прырода аднолькавая ў любую эпоху і ў любой краіне. Павучальную гісторыю жыцця адной неапалітанскай сям'і, якая апынулася на ростанях у складаны гістарычны момант, сёння можна ўбачыць на сцэне музычнага тэатра Мінска. Нагадваю, там працягваюцца гастролі рускага тэатра Рэспублікі Башкартастан. Тэатральная трупа з Уфы прывезла да нас сцэнічную фантазію на тэму п'есы «Неапаль. Горад мільянераў» аднаго з найвялікшых драматургаў Італіі Эдуарда де Філіпа. Пачынаецца спектакль як камедыя, разгортваецца трагедыяй і ўрэшце рэшт абагульняе, што ў пагоні за залатым куфрам драбнее нават душа. Будучы акцёрам і рэжысёрам, Эдуарда де Філіпа паспеў напісаць больш за 40 тэатральных п'ес, самай вядомай з якіх стала «Філомена Мартурана». Айчынным гледачам гэтая гісторыя добра знаёмая па кінаэкранізацыі «Шлюб па-італьянску». І яшчэ адна адметная падзея – гэта прэзентацыя фотаальбома Анатоля Клішчука «Карагод беларускіх абрадаў». Гэта выданне ўжо прызналі пераможцам у намінацыі «Фотапогляд» падчас нацыянальнага конкурсу «Мастацтва кнігі». Пра шматгадовае даследаванне традыцыйных беларускіх святаў зараз будзем гутарыць з аўтарам фотаальбома. Сёння ў студыі праграмы «Калейдаскоп» мы вітаем фотамастака, фотакарэспандэнта газеты «Звязда», лаўрэата спецыяльнай прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь Анатоля Клішчука. Вітаем вас, Анатоль. Вельмі рады бачыць вас у студыі з такім прыгожым фотаальбомам «Карагод беларускіх абрадаў». Гэта і ёсць нагода нашай сустрэчы з вамі. Ведаю, што гэта вынік шматгадовай працы і ўвогуле цікавасць да традыцыі абрадаў з'явілася яшчэ ў дзяцінстве, так? Амаль што. Ну, мне здаецца, все-таки гадоў 20-30 я только гэтым заняўся. Дагэтуль былі назірання, а ўжо потым стаў фатаграфіраваць. Мноства фотаздымкаў у гэтым альбоме ўжо таксама шмат гадоў. Яны бывалі і на выставах, яны друкаваліся ў газетах. Чаму менавіта зараз вырашылі сабраць іх у адно выданне? З цягам часу у мяне сабралася дастатковая колькасць матэрыялаў. Я падумаў, што можна зрабіць і такі альбом у Беларусі. Яшчэ не было такога выдання. Ці памятаеце зараз, колькі месцаў увогуле наведалі падчас вандровак? Я падлічыў, што амаль 80 фотарэпартажаў. Усе матэрыялы, якія збіраліся падчас вандровак, увайшлі ў гэтае выданне, ці засталося яшчэ на працяг на наступную друкаваную кніжку, напрыклад? Можна сказаць, за бартом засталося, можа быць, 20 асоткаў з таго, што я зрабіў. Якімі фотаздымкамі асабліва ганарыцеся, ці, можа, з імі злучаны нейкія цікавыя гісторыі? Кожная такая поездка незвычайная. І я лічу, што у гэтым альбоме усе гэтыя матэрыялы па-свойму цікавыя. Хочацца пачуць нейкую цікавую гісторыю пра незвычайны беларускі абрад. Я нават і не ведаў, што ў Беларусі ёсць такі абрад, як праводзіны русалкі за вёску. Гэта летні абрад,
Першы раз я здымаў русалле у Любанскім раёне. Русалле гэта назва абрада. Да, у старажытнасці лічылі, што у гэты час выходзяць русалкі, ідуць у вёску, качаюцца ў жыце. І ад іх трэба абараняцца неяк. Конечно, конечно. Ну вот и люди І што рабілі падчас абраду? выходзілі за вёскі, вадзілі карагод, спявалі песні. Мне спадабаўся абряд у Хойніцкім раёне. Святкуецца кожны год. Туды можна съездзіць і паглядзець. Вось якраз і хацела спытаць у вас, вы калі вандруеце і збіраеце матэрыялы пра беларускія абрады, наколькі яны жывыя зараз, гэтыя старажытныя традыцыі, ці проста памяць пра іх перадаецца з пакалення ў пакаленне? Многія з абрадаў дагэтуль жывыя, пераемнасць захавалася, а некаторыя яны ўжо не святкуюцца, але ёсць людзі, якія яшчэ памятаюць. І па іх успамінах робяцца рэканструкцыі цих абрядаў. У Любанскім раёне якраз русалле адрадзілася па успамінах бабуль на працягу, можа быць, 10 гадоў. Штогадова ён ладзіцца сапраўды як жывое прадстаўленне з удзелам моладзі. Да. Цяпер многія абряды па-новаму пачалі жыць. Анатоль, гэта далёка не першы фотаальбом, створаны вамі, прысвечаны Беларусі. Увогуле беларуская зямля гэта асноўная тэма вашай творчасці. Адкуль што бярэцца? Гэта талент, гэта асабістыя здольнасці. Ці назбіраць столькі і такой якасці фотаздымкаў гэта магчымасці сучаснага абсталявання. Чаго больш у вашай творчасці? Можа быць банальна, да, но все-таки мне хочацца праспяваць сваю песню сваёй зямлі. Я бачу і ў абрадах, і ў прыродзе нашай, і ў людзях нешта асабістае і незвычайнае. Але все-таки гэты альбом для мяне знакавы. Гэта вынік вельмі значнага накірунку ў вашай асабістай творчасці. Гэта сапраўды першы ў Беларусі паўнавартасны збор старажытных традыцый і абрадаў, якія стагоддзямі існавалі на беларускай зямлі. І яшчэ вельмі важная адзнака, што менавіта гэты альбом стаў пераможцам прэстыжнага нашага беларускага конкурсу мастацтва кнігі ў намінацыі «Фотапогляд». Вы атрымалі ўзнагароду як фотамастак. Віншую вас з гэтымі ўзнагародамі. Поспехаў вам і новых цікавых творчых праектаў. Дзякуй, Анатоль. Дзякуй. А я нагадаю, што сёння госцем праграмы «Калейдаскоп» быў фотамастак, фотакарэспандэнт газеты «Звязда», лаўрэат спецыяльнай прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь Анатоль Кляшчук. Далей у калейдаскопе партрэтная галерэя знакамітых імяніннікаў дня. І пачнем яе з дня нараджэння рэжысёра, педагога, заслужанага дзеяча мастацтва ў Беларусі Уладзіміра Забэлы, якому сёння спаўняецца 77 гадоў. Аўтар дакументальных фільмаў і тэлепраграм па гісторыі духоўнай спадчыне беларускага народа, Уладзімір Забэла стварыў вялікую колькасць творчых тэлепартрэтаў вядомых дзеячаў беларускай культуры і мастацтва. Апроч таго, Уладзімір Забэла вядомы як пастаноўшчык тэатральных спектакляў, сярод якіх «Амністыя», «Бярозавая галінка», «Жаніцьба Бальзамінава», а таксама тэлевізійных спектакляў «Лісце каштанаў», «Завее снежань», «Плач перапёлкі». Зараз Уладзімір Забэла займаецца педагагічнай дзейнасцю. Многія яго вучні з'яўляюцца знакамітымі рэжысёрамі, а сам педагог працягвае гадаваць кадры ў Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў. Наступнага імянінніка, таксама нашага земляка, добра ведалі і паважалі аматары тэатральнага мастацтва Магілёўскай вобласці ды ўсёй Беларусі. Сёння спаўняецца 91 год з дня нараджэння рэжысёра, акцёра і педагога Валянціна Ярмаловіча. Большую частку жыцця ён, ураджэнец Міншчыны, былы франтавік, правёў у Магілёве, пачаўшы з ролі артыста абласнога драматычнага тэатра. Асабліва вылучала Валянціна Ярмаловіча яго любоў да роднай мовы, прыгожага слова і беларускай драматургіі. Ён ставіў выключна беларускія п'есы і толькі на беларускай мове. За паўстагоддзя творчай дзейнасці ён выканаў дзясяткі тэатральных роляў, як рэжысёр паставіў дзясяткі спектакляў у аматарскіх тэатральных калектывах.
А таксама выхаваў мноства таленавітых акцёраў і рэжысёраў у Магілёўскім вучылішчы культуры, дзе выкладаў на працягу 29 гадоў. Далей у праграме тэма мастацтва. Сёння спаўняецца 160 гадоў з дня нараджэння аднаго з самых загадкавых рускіх мастакоў Міхаіла Урубеля, які праславіўся практычна ва ўсіх жанрах выяўленчага мастацтва. Ён быў вядомы як аўтар жывапісных палотнаў, дэкаратыўных пано, фрэсак і кніжных ілюстрацый. Для свайго часу Урубель быў наватарам. Персанажамі яго твораў былі, як бы мовіць, маўчанне і тайна. Карціны майстра здаюцца містычнымі, нават калі на іх намаляваны звычайныя людзі. Лепшыя яго творы – гэта карціны і малюнкі па матывах Дэмана Лермонтова, напісаныя жонкі мастака царэўна Лебедзь і пан, які адлюстроўвае старажытнагрэцкага бога дзікай прыроды. Апроч таго, Урубель шмат працаваў і ў манументальным стылі. Так, гасцініцу «Метраполь» у Маскве дагэтуль упрыгожвае яго пано «Прынцэса Грэза». Няма ў свеце іншага танцора, які б аказаў такі ўплыў на гісторыю, развіццё і ўспрыманне балета, як Рудольф Нурыеў. Сёння сусветна вядомаму балетмайстру, прадстаўніку рускай балетнай школы, споўнілася б 78 гадоў. Імя Нурыева стала своеасаблівым сімвалам у гісторыі балета. Ён цалкам змяніў ролю танцора ў класічным балеце. Яго жыццё – гатовы сцэнарый. У ім было ўсё – элементы драмы, дэтэктывы і трагедыі. Сярэдняга росту, дужы і гнуткі, ён валодаў мускулістымі, ледзь караткаватымі па балетных мерках нагамі, цалкам гладкай, плоскай, па-дзіцячаму неразвітай грудной клеткай, пранізлівымі карамі вачыма і звычкамі вулічнага хлапчука. Імя Рудольфа Нурыева і сёння ахутана паданнямі, легендамі і чуткамі. Ён быў таленавітым рэжысёрам, шмат здымаўся ў кіно і на тэлебачанні. Выступаў у якасці дырыжора. Чалавек, якога называлі балетным Фрэнкам Сінатрам, стаў знакавай фігурай ва ўсім еўрапейскім мастацтве 20-га стагоддзя. Далей у калейдаскопе звернемся да сучасных падзей і накіруемся ў тэлевандроўку. У бліжэйшыя хвіліны даведаемся, што цікавага адбываецца зараз у культурным жыцці Гродзеншчыны. У горадзе над Днёманам пачала працу персанальная выстава мэтра гродзенскай скульптуры рэзчыка па дрэве Мікалая Скляра. Працы майстра знаходзяцца ў прыватных калекцыях у Расіі, Літве, Латвіі, Польшчы, Ізраілі, Даніі, Японіі і Аўстраліі. Скульптар вырашыў прадставіць свае работы, зробленыя на працягу некалькіх гадоў з розных матэрыялаў. У экспазіцыі майстар прадставіў як драўляныя працы, так і мініяцюры ў граніце і мрамары. Таксама на выставе можна ўбачыць работы, прысвечаныя казачнай тэматыцы і жывёлам. Знакамітыя мелодыі прагучалі для гарадзенскіх меламанаў. З канцэртам з нагоды юбілею выступіў эстрадна-сімфанічны аркестр «Нота-бэнд». За 5 гадоў свайго існавання аркестр «Нота-бэнд» падрыхтаваў не адну цікавую праграму. Гэта паэтычнае сугучча да юбілею Максіма Богдановича, зорка па імі Астар, прысвечаная Астару П'яцола, лепшае пра каханне і іншае. Святочны канцэрт віншавання – гэта лепшыя кампазіцыі з 3 праграм «Беларусь мая», «Сінеманія» і аркестр салістаў. У Гродзенскім цэнтры рамёстваў спадчына пачалася персанальная выстава народнага мастака Сяргея Еўдакімава. На экспазіцыі знаходзяцца працы з выявамі любімых майстрам краявідаў Гродзеншчыны. Карціны напісаны ў жанры, які сам аўтар заве рамантычны рэалізм. Працы мастака знаходзяцца ў дзяржаўных і прыватных калекцыях Польшчы, Германіі, Францыі, Расіі, Ізраілі, ЗША. Прозвішча мастака занесена ў кнігу «Памяць гародня». І напрыканцы праграмы яшчэ адна цікавая падзея. У Віцебскім абласным краязнаўчым музеі працягваецца выстава «Старажытны Віцебск 9-14 стагоддзяў». Дарэчы, сёння спаўняецца 419 гадоў з часу атрымання горадам на Двіне магдэбургскага права. На аснове археалагічных знаходак у музеі прадстаўлена гісторыя горада з моманту яго ўзнікнення і да ўваходжання віцебскіх зямель у склад Вялікага княства Літоўскага. У экспазіцыі можна ўбачыць старадаўнія манеты, прадметы ўзбраення, фрагменты старажытных скарбаў, прылады працы, вырабы першых віцебскіх рамеснікаў, а таксама унікальную берасцяную грамату канца 13-га, пачатку 14-га стагоддзяў. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.